Вітаю ўсіх, з вами падкаст вальнадумства, з вами я, Францішак, і сёння у нас госць Пётр Маркелаў, адзін з заснавальнікаў Легалайз Беларусь, дзеі, моладзевага блоку, у мінулым кандыдат у дэпутаты мясцовых саветаў і у каардынацыйную раду ад блоку Воля, лібертарыянец і проста добры чалавек. Вітаю, Пеця. Усім прывітання, дзякуй, Франак, рады быць на падкасце. Петя, у тебя такая вялікая гісторыя доўгая каля палітычнага актывізму. Распавядзі, як это ўсё ў тебя пачалося, як ты да гэтага прыйшоў? Пачалося ўсё яшчэ, напэўна, у 2006-2007 годзе, калі мяне першы раз затрымалі за тое, што я налепіў налепку з Міленкевічам. Это была агітацыйная налепка, якую я узяў у сядзібе БНФ. То бок мы тады часта у нас сядзіба БНФ, у нас знаходзілася на вуліцы Козлова, ля гімназіі. І мы пасля школы часта хадзілі туды за нейкімі улёткамі, налепкамі, кнігамі, рознымі такімі штукамі. І вось у нейкі дзень я пайшоў, у меня была такая спартовая сумка, я цалкам забіў рознымі стыкерамі, улёткамі. І выходжу, якраз іду ўжо да праспекта Незалежнасці, а там Акадэмія МУС якраз. І я па дарозе бяру, налепляю якраз на слуп для этой Академии МУС налепку. Все, выбегай некий хлопец, меня туды заводить, кажа, показывай, что у тебя есть. Я такой, у меня полная сумка этих налепок. Але были налепки не только у великим отсеку, але так само у маленьким. Я ему открываю маленький, вытягиваю вот такую маленькую стопочку, кажу, вось, все, что есть. Он такой, на этом же можно весь Минск обклеить. И не поглядел, не проверил сумку. Были такие часы, отпустили меня. Вось. То бок давно, в принципе, я так уцягнуты актывізм і таксама удзельнічаў, потым меня затрымлівалі на бой падушкамі. Вот такое было. А ў 2014 годзе Распавядзі пра бой падушкамі, што это было? Была такая ініцыятыва, таксама, можа, у 10-9 годзе, можа, 8. Калі збіраліся ў парку Купалы ці ў іншых месцах людзі, здаецца, это рабіў Кім. Вось быў такі Кім, які займаўся перакладамі фільмаў на беларускую мову. І збіраліся людзі, дзяліліся на каманды, там белыя, чырвоныя, і біліся падушкамі. Вось, то такое масавае мерапрыемства, не палітычнага характару, але ўсё роўна з-за таго, што арганізатары былі заангажаваныя ў нейкую каля палітычную ці культурніцкую дзейнасць, то ўсё ж такі потым з'явілася цікаўнасць таксама да гэтага мерапрыемства у спрацоўнікаў унутраных органаў, і гэта все прыкрылі. Скончылася. Вось, а ў 2013 годзе я далучыўся да руху за свабоду. Наведаў школу руху за свабоду. Дальше школы — это вельмі добры шлях, каб уцягваць людзей у арганізацыю. Вось, я далучыўся. І так вось, у 2014 годзе вось першую кампанію сваю, так сказаць, зрабілі. Мы са Стасам, кандидат Пётр, дзе высмейвалі слабасць мясцовага самакіравання і, в прынцыпе, это выбары. Но кампанія, конечно, была просто супер. Это тебе што тады і па радыё паказалі, так, і потым у тэлевізіі яшчэ нейку міні-інтэрв'ю бралі? Не, было, запрашалі на контуры, ці не контуры, нейкая праграма была, сапраўды запрашалі. І да, шмат хто да гэтага часу мяне памятае кандыдат Пётр, бо была самая медыйная кампанія на тых мясцовых саветах. Людзям спадабалася. Ці ты на той момант ужо быў лібертарыянцам? Напэўна, не. Мой шлях да лібертарыянства пачаўся з Айн Рэнд, з таго, што я прачытаў «Атлант расправіў плечі». Вось, акрамя гэтага, яшчэ да таго, як я прачытаў гэту кнігу, у меня быў контакт з в прынцыпе, координатарами з Students for Liberty, які расказалі пра гэту арганізацыю. І тады, пасля таго, як я даведаўся пра што такое існуе, прачытаў Айн Рэнд, мне вельмі гэта кніга ўразіла, спадабалася, і астатнія прасы Айн Рэнд. І я вырашыў, што я не называю себе зараз лібертарыянцам праз апошнія падзеі, калі пачалася вайна ва ўкраіне, шмат амерыканскіх лібертарыянцаў, там Kim.com, персонаж. Это праблема вялікая зараз, што лібертарыянства просто, я б сказаў, некаторыя плыні кансерватыўных лібертарыянцаў вельмі себе дыскрэдытуюць зараз. Так, і, на жаль, гэтыя плыні шмат дзе даволі дамінуючыя.
Так, і таму я перастаў сябе называць лібертарыянцам, я сябе называю класычным лібералам. І гэта не толькі моя гісторыя, шмат людзей, я заўважыў за апошні час, за апошнія 2 гады, перасталі сябе называць лібертарыянцамі і сталі класычнымі лібераламі, што ў прынцыпе тое ж самае, проста іншае слово. Ну так, але ці не стварае гэта блытаніну ў сувязі з тым, што калі ты скажаш чалавеку пра лібералізм, то ён думае, шмат у чым трохі пра іншыя рэчы. Шмат больш паралеляў ідзе хутчэй з сучаснай там рознай сацыял-дэмакратыі, з ідэямі роўнасці, у тым ліку маёмаснай, і менш пра капіталізм і правы індывіда. Мы ж ведаем пра гэтае адрозненне ў успрыманні гэтага тэрміну там, у Штатах і Еўропе. То бок у Штатах можа быць лібералізм успрымаецца як больш нешта як сацыял-дэмакратыя, у Еўропе ўсё ж такі на сваё ўспрыманне гэтага тэрміну і лібералізм ўсё ж такі больш правы у Еўропе, то бок бліжэй да класычнага лібералізму. Але калі вось я калі чытаю беларускія медыа і бачу слова ліберал, то часцей за ўсё гэта ўжываецца ў значэнні рускія лібералы, штосьці там сказаць. Ці на твой погляд гэта мае нейкі сэнс, ці можна сказаць, што ва ўсходняй Еўропе значэнне ліберал увогуле нейкае трэцяе? Канешне, то бок я называю сябе класычны ліберал, але калі мы кажам пра лібералізм, то гэта такі парасонкавы тэрмін, які можа аб'ядноўваць сапраўды і больш правых, і больш левых, усіх, хто так ці інакш, і гэта таксама залежыць ад кантэксту. Так, дзе ты знаходзішся. То бок для Расіі лібералы, яны не будуць лібераламі там для Заходняй Еўропы. Вось, то бок хутчэй. І я так і думаю пра лібералізм, пра тое, што гэта хутчэй як вектар, накірунак, куды рухацца. І нейкія канчатковыя стадыі, дзе там няма дзяржавы, таму што вельмі да гэтага яшчэ далёка, і як гэта будзе все выглядаць без дзяржавы у будучыні яшчэ мала вядома. Таму і гэта таксама можа вызываць шпрэчкі, якія не патрэбныя ў лібертарыянскім класічным ліберальным руху. Таму я лепш кажу, што заўсёды ёсць куды зрабіць крок у бок свабоды. І гэта класічны лібералізм. У бок свабоды негатыўныя мы маем на ўвазе. А ці ты лічыш вось такое самае радыкальнае лібертарыянства, анархакапіталістычнае, утапічнай ідэяй? Зноў ж такі, вось тут ўжо ўзнікаюць такія, мы вельмі далёка ад анархакапіталізму, так? І гэта як полюс, ён мае быць, так? Полюс, які задае гэтую ідэю, паказвае, што вось такая ёсць візія далёкая, і такія візіянерскія таксама філасофіі таксама патрэбныя, так? Але я хутчэй сябе адношу да такого чалавека, які проста будзе імкнуцца ў бок свабоды, таму што я ведаю, што яшчэ вельмі доўга, асабліва ў нашым рэгіёне, трэба да гэтага ісці. Так, у нас перад намі стаяць зараз зусім іншыя пытанні, так, і адно з іх ты падымаў у адной з ініцыятыў, якую быў заснавальнікам Legalise Беларусь. Распавядзі трохі пра Legalise, як это ўсё пачалося і як это развівалася з часам. Так, Legalise Беларусь мы заснавалі і пачалі як кампанію. Зараз мы называемся грамадскім рухам у 2017 годзе. І гэта была рэакцыя на ту бесчалавечную наркапалітыку, якая была ўведзеная ў Беларусі з дэкрэтам 2014 года. Калі прыйшлі ў 2011 годзе ў Беларусь спайсы розныя, пачаліся гэтыя гісторыі з выкладамі вачыма, і Лукашенко цвёрдай рукой прыказаў зрабіць умовы, каб яны смерці прасілі ў калоніях. В прынцыпе, да гэтага часу і з таго моманту каля траціны ўсіх асуджаных гэта людзі асуджаныя за негвалтоўныя злачынствы, звязаныя з кантраляванымі рэчывамі. Пра гэта ніхто не казаў на той момант, публічна, так? Там былі да гэтага часу ёсць група Маці 328, якія вельмі асабіста перажываюць усе гэтай гісторыі, бо гэта жыцці іх дзяцей, якія хадзілі і ходзяць, працягваюць хадзіць да адміністрацыі прэзідэнта, да дэпутатаў, і паказваць, што але яны нават часта кажуць, нашы дзеці вінаватыя, так, але не настолькі. Вось. І мы, напэўна, былі першыя, хто пачалі казаць, што не, гэта людзі, якія спажывалі, людзі, якія захоўвалі малыя колькасці, яны дакладна ні ў чым не вінаватыя, гэта свабода кожнага чалавека распараджацца сваім целам. І таксама мы ад пачатку казалі пра гуманізм. Для нас гэта было такім
важным аспектам, бо мы кажам не толькі пра канабіс, мы адразу кажам пра ўсе рэчывы, пра тое, што ў прынцыпе, калі там няма намерны распаўсюд, першы крок это дэкрыміналізацыя. То бок будь то гераін, какаін ці трава, калі гэта для асабістага карыстання, просто гэта гуманізм. Мы не павінны саджаць людзей у турму. Тым больш мы яшчэ ведаем, што толькі ў 10% спажыўцоў псіхаактыўных рэчываў узнікае залежнасць. То бок абсалютна не адпавядае тое пакаранне, якое давалася і даецца людзям той ступені сацыяльнай небяспекі, якую здзейснілі гэтыя людзі. Вось, і мы пачалі рабіць акцыі, таксама адукацыйныя мерапрыемствы, ездзіць па гарадах, ствараць рэгіянальныя аддзяленні. Ну і зрабілі шмат рознага. І зараз працягваем нашу працу ўжо онлайн, аказваем юрыдычную падтрымку. Ну, это хутчэй як гуманітарная такая дзейнасць. І збіраем інфармацыю таксама пра тыя выпадкі па артыклю 328, які адбываюцца ў Беларусі. І таксама папаўняем наш сайт, у нас наведнікі ёсць. І вось намагаемся павялічыць іх колькасць, каб даносіць больш інфармацыі пра зніжэнне шкоды, пра таксама магчымыя наступствы спажывання кантраляваных рэчываў ці сумесяў, змешвання. Ну, вось так. То бок зараз такая дзейнасць, ці ваша дзейнасць на сённяшні момант ўсё так жа накіраваная на распаўсюд ідэй таго, што гэта што это вялікая праблема, што людзі сядзяць за негвалтоўныя дзеянні, ці зараз гэта ўжо больш дзейнасць накіраваная на распаўсюд інфармацыі, звязанай з самім спажываннем і дапамогу самім спажыўцам. То бок, ці можна сказаць, што ёсць такая змена вектара, што распаўсюд ідэі зараз ужо не стаіць так на першым месцы, як гэта было раней? Сапраўды, пасля 2020 году мы былі вымушаныя змяніць накірункі фармат дзейнасці, бо прасторы для нейкай адвакацыі так, ну, няма. Нельга зараз прапіхнуць у Беларусі, да і ввогуле, в прынцыпе, не толькі гэту тэму. Ну, мы ведаем, што беззаконне і аўтарытарны рэжым. Таму займацца адвакацыяй вось такой, ну, бессэнсоўна. Таму так, мы надаем большую увагу зараз менавіта распаўсюду інфармацыі пра зніжэнне шкоды, пра розныя рэчывы. Ну, таксама ладзім мерапрыемствы з супольнасцю беларусаў у міграцыі. Бо шмат людзей, якія з'ехалі, насамрэч, яны апынуліся ў становішчы, калі жыццё вельмі цяжкае, няма старых сяброў, трэба шукаць працу, і вельмі шмат хто звяртаецца да рэчываў, і у людзей узнікаюць залежнасці. І гэта вельмі актуальна для людзей у міграцыі. Ведаць так пра тое, што рэчываў то шмат, яны іх і прапановы шмат. Таму людзі павінны проста валодаць той інфармацыяй, каб быць адказнымі спажыўцамі. Так, бо мы ж кажам пра тое, што так, чалавек мае права на сваё цела, мае права спажываць, але мы таксама хочам, каб людзі гэта рабілі адказна. Бо мы ведаем, што калі людзі будуць гэта рабіць безадказна, калі будуць выпадкі як з там выклатымі вачыма ці перадозамі, то, канешне, будзе рэакцыя эмацыйная з боку, можа быць рэакцыя эмацыйная з боку дзяржавы. Ну так, а вось калі вы займаліся яшчэ гэтай адвакацыяй, як людзі гэта ўспрымалі? Людзі з-па-за вашай арганізацыі, калі можна так сказаць. Так, калі вы там рабілі нейкія мерапрыемствы, калі там праводзілі нейкія акцыі, то які гэта эфект мела на людзей з-па-за гэтай тэмы? Ну, канешне, шмат хто рэспектаваў, то бок падтрымліваў, але, ну, канешне, шмат хто не падтрымліваў. Але, дарэчы, я магу сказаць, што, ну, па адчуваннях і таксама па каментарах, калі паглядзець на каментары, пад артыкуламі пра, напрыклад, канабіс-гарбату, там якую канфіскавалі на мяжы, то можна заўважыць, што нібыта змянілася. То бок я не праводзіў даследавання, у мяне няма зараз нейкага там даследавання, але нібыта змянілася стаўленне людзей да гэтай тэмы. Яны пачалі разумець, што ненармальна саджаць людзей за гарбату, за нават касяк, за траўку, за спажыванне. Вось, уласна, хацеў пра гэта спытаць. Мне таксама ёсць такое ўражанне,
што зараз беларускае грамадства, асабліва апазіцыйна настроенае, яно больш лаяльнае да тэмы псіхаактыўных рэчываў, чым гэта было тады. Гэта таксама звязана з тым, што шмат жа палізняволеных сядзелі ў тых жа камерах, што і людзі адсуджаныя па артыклю 328. І гэта сапраўды вельмі паўплывала на асабліва стаўленне беларускага нацыянальна-дэмакратычнага сектара да гэтага пытання. Бо яны пабачылі, што это звычайна людзі, і часта іх і там часа разумныя, нейкія крэатыўныя, якіх закрываюць на вялізныя тэрміны проста ні за што. І зараз ужо як бы падыходзяць людзі, кажуць, давайте нешта рабіць, бо это ж таксама палізняволеныя, так? Але іх ніхто не прызнае палізняволенымі. Так, але это праблема не толькі на беларускім узроўні, таксама Amnesty International, адна з самых вялікіх міжнародных праваабарончых арганізацый, яны выпусцілі сваю полісі, то бок наконт гэтай тэмы. То бок яны напісалі, што наша пазіцыя ў тым, што гэта парушэнне правоў чалавека, саджаць людзей за спажыванне. Але потым яны гэту полісі выдалілі. То бок праз ціск там стейкхолдераў, праз ціск партнераў, супольнасці выдалілі. То бок гэта кажа пра тое, што нават на міжнародным узроўні, ясна, што яшчэ нават у Злучаных Штатах мы ведаем, што шмат якіх штатах людзей таксама саджаюць проста за маленькія колькасці. То бок гэта праблема стаіць не толькі для Беларусі. Ну так, а калі казаць пра беларускі дэмакратычны рух, як там да гэта ставяцца? Што Ціханаўская думае пра траву? Што Ціханаўская думае пра траву, я не ведаю, але мы бачылі, што, напрыклад, той же Віктор Бабарыка, мы аналізавалі там на выбарах 2020 года выказванні кандыдатаў наконт гэтай тэмы. І, напрыклад, Віктор Бабарыка прызнаўся, што ён настучаў на людзей, на нейкіх людзей, якія збіралі грыбы псілацыбінавыя у полі. Вось ён так ставіцца, напрыклад. А Ціханаўскі было выказванне, што ён не падтрымлівае гэтую рэпрэсійную наркапалітыку, ён падтрымлівае рэформу беларускай наркапалітыкі. І таксама змяняецца стаўленне, то бок той жа Андрэй Дмітрыеў там таксама там у 15-м ці калі раней яшчэ годзе прызываў саджаць людзей, расстрэльваць людзей, вплоть да расстрела, он сказаў. То бок прызываў людзей расстрэльваць за наркотики. Зараз, напэўна, ўжо не прызывае. Зараз не надта вядома, да чаго ён заклікае. Але калі так, мяне было ўражанне, што вас трохі дыскрымінавалі беларускія медыа, напрыклад. Што калі былі нейкія артыкулы там звязаныя з гэтым якой-небудзь нашай ніве, то там альбо штосьці адбываецца, яны не пішуць, альбо пішуць так трохі, не ведаю, падазрона. Ці было штосьці такое, ці это мне толькі здавалася? Канешне, цяжка гэтую тэму прасоўваць, і цяжка было арганізаваць мерапрыемствы, бо, проста кампаніі адмаўляліся з намі працаваць, адмаўляліся нам здаваць памяшканне. Але за першыя 2 гады кампаніі у нас было каля 400 медыязгадак. Так? То бок, в прынцыпе, з боку медыа якраз назіралася, я б сказаў, пазітыўнае стаўленне. Людзі хацелі пра гэта пісаць, бо сапраўды да 2020 года, на маю думку, я в этом упэўнены, што гэта была самая вялікая праблема з свабодай у Беларусі. Бо, калі мы паглядзім, што можа быць горш за пазбаўленне волі, калі цябе проста кідаюць за краты. Ці не проста кідаюць за краты, яшчэ і прымушаюць працаваць бесплатна, так? Бо, фактычна гэта бесплатна. То бок прымусовая бесплатная арабская праца за негвалтоўнае злачынства. Што можа быць горш з пазіцыі класічнага ліберала, правильно? Вось, і разумелі таксама медыа і пісалі пра гэта. Таму не могу сказаць, што была нейкая дыскрымінацыя. Это добра, бо ў мяне трохі такое ўражанне было, але добра, што это не так. Цяжка з усімі, і з месцамі, дзе арганізоўваць мерапрыемствы, канешне, і з медыа, трэба проста ведаць сяброў, так, мець, але таксама цяжка з донарамі, вельмі цяжка знайсці грошы на такую тэму. І у нас праблемы з фінансаваннем як былі, так і ёсць. Так. А вось я неяк размаўляў быў з іншымі каардынатарамі Students for Liberty, не з Беларусі,
і ў іх вось было гэта было ўсё той год, калі Legalise Беларусь атрымала тады ўзнагароду Сідэнства Ліберці за ініцыятыву года ці там штосьці такое. І яны ў мяне пыталіся: вось глядзі, вось у вас ёсць Беларусь, так, у вас дыктатура, у вас няма базовых там свабодаў, якіх няма там, якія ёсць у любой дэмакратычнай краіне. У вас літаральна там людзі збіваюць там людзей за іх погляды і ўсё такое. Чаму вы вырашылі заняцца псіхаактыўнымі рэчывамі? І я думаю, што тых хутчэй за ўсё нерэдка сустракаўся з падобным пытаннем. Што як бы у Беларусі ёсць праблема з тым, што ў нас дыктатар. Так. Мы ж ведаем, колькі выходзіла людзей там на вуліцы, там былі мітынгі супраць інтэграцыі, антырмянскія пратэсты, бок, в прынцыпе, як бы, да нават у 20-м годзе беларусы не змаглі зрынуць дыктатуру, так? То бок, і мы казалі пра меншую праблему. То бок, ладно, там, Лукашенко, дыктатар, але, калі будзе дыктатура і будзе 328, і будзе дыктатура, але не будуць саджаць, напрыклад, калі ў цябе менш за 3 грамы, ўжо лепшая дыктатура. То бок, заўсёды ёсць куды паляпшацца, не ўсё адразу, і таксама для 25-гадовых там хлапцоў, дзяўчат, як бы, таксама цяжка зрабіць рэвалюцыю, як бы, у нашых абставінах. Бо, можам пра гэта таксама пагаварыць, вельмі важная тэма. Я лічу, што Беларусь знаходзіцца ў пастаянным патоке грошай ад развязу. З 2020 года, я вот сёння глядзеў, 130 мільёнаў, там была 140 мільёнаў выдадзена па нейкім адным такім механізме. То бок, існуе цэлы пласт людзей, якія жывуць, як бы, за кошт гэтых грошай. І я лічу, што ў даўгатэрміновай перспектыве гэта вельмі нездаровая сітуацыя для Беларусі, бо яна не дазваляе сфармавацца дэмакраты знізу. Так, бо няма, напрыклад, это канфлікт-менеджер і рады. Анекдот. Канфлікт-менеджер рады, такога ў Беларусі няма. У беларускім трэцім сектары няма, таму што ў беларускім трэцім сектары кожны адначасова і сябра рады, і атрымоўвае грошы. І менеджер, вельмі частая сітуацыя. Не вельмі частая, а просто 99%. Ось, я лічу, гэта праблема таксама. То бок, добра мець нейкую падтрымку у выпадку гуманітарных катастроф, калі там людзі вымушаны, напрыклад, ехаць і пачынаць жыць з нуля за мяжой, але сістэмна не павінна такое здарацца, што цалкам, там, напрыклад, медыа спансуюцца толькі развязам, так? А як ты лічыш, як яны павінны спансавацца? Не, розныя могуць быць шляхі, просто я бачу, што тут перакос ідзе ў бок інстытуцыяналізаванага грант-гівінгу, так сказаць. Але, канешне, важна дыверсіфікацыя фінансавання, то бок гэта павінны быць не толькі грошы з інстытуцыйных грантаў, не толькі фонды павінны даваць грошы, але гэта павінны быць і прыватныя кіраванні бізнесаў, гэта павінны быць нейкія пробона супрацоўніцтвы, і таксама гэта сяброўскія ўнёскі, якія беларусы не плоцяць, не хочуць плаціць, не разумеюць, навошта гэта. Але гэта ж бацец, так? Людзі скідваюцца, потым вырашаюць: окей, гэты чалавек будзе там кіраваць, мы яму давяраем, вось у нас ёсць грошы, і нам ужо цікава прымаць удзел у гэтай дэмакратыі, нам ужо цікава там абмяркоўваць, як, куды павінна рухацца арганізацыя, што мы павінны рабіць, таму што нашы грошы кожны месяц туды плоцяцца, так? Беларусы гэтага не робяць, таму што заўсёды ёсць. Яны, прывыклі, што будуць грошы з захаду. Калі мы кажам пра тое, чаму людзі не даюць грошы, то мне здаецца, калі ты думаеш ахвяраваць ці не ахвяраваць, ты не надта думаеш пра еўразвяз, так? Таму што, як мне падаецца, зараз няма такой вось адназначнай добрай ідэі, нейкага добрага шляху, які б быў зразумелы, як нам пазбавіцца ад дыктатуры. Так? Гэтай ідэі проста няма, і тое, чым зараз займаюцца каляпалітычныя актывісты, гэта, па сутнасці, барацьба з ветранымі млынамі.
Так? Ну, ёсць, это імкненне выжыць. Это імкненне такое вось выжыць. А калі ты бізнесовец, ты хочаш даць грошы, каб быў выхлап. А як ты будзеш даваць грошы на штосьці, што хутчэй за ўсё вельмі верагодна ніякага выхлапу не дасць, што ты просто падтрымаеш існаванне таго, што ўжо існуе, каб яно просто не памерла. Ну тут все ж таки, калі ўжо казаць пра зрынанне дыктатуры, то нават для гэтага ёсць планы. Мы ведаем, там чакаем слабасці Расіі, там пол Каліновскага і гэтак далей. Але ну не абавязкова, каб зрабіць нешта добрае для Беларусі, каб палепшыць умову Беларусі, не абавязкова зрынаць дыктатуру. Так, ну гэта таксама это шок, это там можа адбыцца, можа не адбыцца. Але заўсёды ёсць прастора, каб працаваць на зменай культуры, над зменай падыходаў людзей да рэчаў. І калі вялікая маса людзей зменіць сваё стаўленне да таго ці іншага пытання, гэта па-любому паўплывае на сістэму таксама. Бо ўсё ж такі гэта адно грамадства, якое жыве ў адных і тых жа гарадах, а тых жа будынках і ходзіць адны і тыя ж крамы. Таму як бізнесмен таксама і людзі даюць грошы на ініцыятывы, якія ім падабаюцца, просто не шмат, на жаль. Я нават не бізнесмен, просто працую айцішнікам, бэкэнд-распрацоўшчыкам, таксама даю грошы. В сэнсе, ну, даю грошы, якби на свае праекты, але трашу грошы на актывізм, бо гэта цікава, гэта прыносіць карысць і, ну, пераможам рана ці позна. Ну так, але калі мы кажам, напрыклад, пра медыа. Вось я памятаю, гадоў, не ведаю, 5-10 назад, мне цяжка сказаць, калі дакладна, у нашай ніве было нешта такое. Так, слухачы, вы можете зразумець, што я чытач у асноўным нашай нівы з беларускіх медыа, ўжо каторы раз згадываю. Я беларускую мову вучыў па нашай ніве ў школе. Бо хоць ж моя школа была беларускамоўная і наша агульная гімназія была беларускамоўная, але ўсё роўна не хапала. Так, але ўсё роўна не хапала. І вось менавіта наша ніва прывучыла мяне да беларускай мовы. Я прям памятаю, як я пачаў лепш яе ведаць. Таму чытайце навіны па-беларуску, сябры. Так. А наша ніва, дарэчы, вельмі добры прыклад такога, ну ясна, што ў іх там напэўна гранты ёсць, але я лічу, это вельмі добры прыклад такога нацыянальнага медыа, сродку масавай інфармацыі, якое мае вялікі пул таксама падпісанцаў, якія ахвяруюць, і раней там ахвяравалі, і яны ўжо даўно пашыраюць гэтую сваю супольнасць, і это бачна па кантэнце, які ты чытаеш на нашай ніве. Бо гэта бачна, што это не навіны, яны ў большай ступені абгрунтаваныя цікаўнасцю чытачоў, чым нейкімі трэндамі ў там палітычных асяродках ці грамадска-палітычных асяродках. І таму сапраўды цікавей чытаць нашу ніву. Хаця, конечно, там былі розныя скандалы і так далей. У нашай нівы было такое, што яны неяк зрабілі частку сваёй газеты па платнай падпісцы. Так? То бок, што ты мог чытаць... Я не ведаю, ці ёсць у іх гэта зараз. Я не памятаю, я ўжо это не сустракаю. Але было такое, што ты павінен заплаціць грошы, зрабіць там платную падпіску, і тады ты будзеш мець доступ да большай колькасці артыкулаў. Але мне падаецца, што зараз у іх гэта няма. І чаму іх это няма, відаць, таму што это надта не працавала. Пэўна, не пайшло. Я думаю, яны збіраюць грошы там па-іншаму, проста праз Patreon там ці, ну, неяк збіраюць. Ну, добра, калі яны сапраўды это дыверсіфікуюць. Гэта сапраўды класна, ось, як ты кажаш, дыверсіфікаваць гэтыя это вельмі вытокі доходу, але пытанне, наколькі это магчыма просто. Это абсолютно магчыма, гэта абсолютно магчыма. Таксама, напрыклад, а ў цябе атрымліваецца? Ось на твае праекты? Так. Ну, так, у Леглайз Беларусь шмат донараў, і у нас няма ніякіх вялікіх грантаў, у нас туды, там, атуль. І таксама мы даем свае ахвяраванні, у часы, калі, напрыклад, там не было некага праекту, але мы хацелі працягваць працу, напрыклад, медыаслужбы, мы просто скідваліся, было ж таксама, ну, 2-3-4 чалавекі скідваюцца па 100-300 евро ў месяц і просто аплачваць працу супрацоўніцы. Людзі, якія просто зацікаўленыя, такія таксама працуюць там айцішнікамі ці, ну, айцішнікамі, звычайна, бо іншыя прафесіі больш складаней это дазволіць сабе.
Ну, але таксама добра мець такую базу людзей, якія будуць гатовыя даваць на это грошы, да, просто за ідэю, да, што вялікая рэдкасць для беларускага трэцяга сектару. З грантамі больш-менш. Окей, а вось скажы, распавядзі яшчэ пра свой праект гэты, якім ты, колькі я разумею, ты зараз займаешся, ты LucaZone, так, калі правільна назваў? Так, LucaZone... Што это такое і як яно ідзе? Так, LucaZone мы пачалі ў 2022 годзе, як ідэя была стварыць найбольш такую тэхналагічна advanced базу дадзеных людзей, якія датычныя да рэпрэсіі ў Беларусі і вайны ва ўкраіне. На сённяшні момант у нас ужо амаль 10 000 чалавек у базе, і чым адрозніваемся, там шмат было розных базаў. Першае, мы яшчэ тут, а базы вельмі часта ствараюць, потым пару год папрацуюць і няма, і все, сервер не працуе. Мы будзем працаваць, пакуль я жывы. Мы будзем да канца, гэта раз. І па-другое, ну, у нас таксама тэхналагічна найлепшае рашэнне з усяго, што ёсць, бо мы і аддаем гатовыя файлы, там в JSON можна спампаваць, і в CSV можна спампаваць. У нас там вся інфармацыя захоўваецца структурна. Ты таксама, як распрацоўшчык, ведаеш, што ёсць розніца, калі ты просто у тебе нейкі тэкст бесструктурны, і калі у тебе там для кожнага імя у тебя поле, для телефона поле, ці масів полей. Это нашмат, это робіць таксама выкарыстанне гэтых дадзеных нашмат больш простым. Можна аўтаматычна накіраваць там то смс-кі, ці мейлы, ці яшчэ нешта. Вось. На дадзены момант у нас мы ўжо вельмі класна выдаемся ў Google пошуку. Трэба паглядзець, колькі там, ну, у нас на тыдзень каля 1000 унікальных наведнікаў, і штодзень там у нас ад 150 до 350, там, до 400 пошуковых клікаў. То бок штодзень ад 150 до 400 чалавек заходзяць на наш сайт, чытаюць эту інфармацыю. То бок і мы расцем, працягваем дадаваць новых людзей яшчэ шмат у чарзе, таму будзе весела. Наколькі я памятаю, там была нейкая ідэя, каб зрабіць API, каб хто-небудзь, каб якія-небудзь больш вялікія карпорацыі маглі рабіць там свае ўласныя, не ведаю, санкцыйныя спіскі ці штосьці падобнае, ці у вас это рэалізована? І калі так, ці там хтосьці карыстаецца? Была ідэя, не, гэта не рэалізавана, ну, не хапае рэсурсу, на жаль, як бы пакуль што, ну, это просто у мяне не хапае часу на гэта. Была ты там асноўны распрацоўшчык, так? Ну, не, як распрацоўшчык, але у нас працуюць людзі, якія дата-энтры спецыялісты, якія ўносяць дадзеныя, ствараюць, расследуюць все гэтыя гісторыі, дадаюць фоткі, шукаюць там розныя асінт інструменты выкарыстоўваюць, все даступныя. І каб скампанаваць такую вось зручную для карыстання базу. А ідэя была стварыць, сапраўды, такое API, каб прыватныя кампаніі, як мы маглі ўводзіць прыватныя санкцыі, то бок, грубо кажучы, падлучыць да сваёй сістэмы, напрыклад, нейкая крама, там нейкі сервіс, і калі ёсць матч па мейлу, ці па імю, ці па яшчэ нейкі гледзячы, там, напрыклад, абменнік, да, нейкі Binance, там, ці Bybit. Яны вельмі проста, бо яны яшчэ робяць Know Your Customer, KYC. Яны тады маглі вельмі проста флагіраваць, то бок, пазначаць гэтых карыстальнікаў як небяспечных. І, напрыклад, не аказваць ім паслугі. Такая ідэя ёсць, пакуль што не рэалізавана, але мы адкрытыя для супрацоўніцтва з усімі. Таму, калі ёсць нехта, хто хоча дапамагчы гэтай ідэі быць рэалізаванай, калі ласка, звяртайцеся, пішыце. Супер. А пакуль гэта не рэалізавана, пакуль у вас ёсць проста сайт, на які хто заўгодна можа прыйсці і паглядзець, хто там у спісках, так? А хто ваша мэтавая аўдыторыя? Навошта людзям прыходзіць і глядзець гэта зараз? Ну, мэтавая аўдыторыя, як бы, тут у нас некалькі мэтавых аўдыторый, калі казаць, это, конечно, і журналісты, і там, да, насамрэч, усе, хто гугляць, так, гэтых людзей, яны адразу бачаць, што, ага, гэты чалавек звязаны з рэпрэсіямі. Бо людзі ў Беларусі разумеюць, што такое рэпрэсіі, все памятаюць 20-й год, все памятаюць, што было, і канешне, ну, напэўна, гэта не будзе выклікаць у іх жаданне супрацоўнічаць з гэтым чалавекам, калі яны яго пабачаць у першым радку Гугла, так, а мы... А вы ў першых радках проста, нават калі ты імя, прозвішча пісуеш, то так вам выдаецца. Так, ну так людзі прыходзяць. То бок на гэта разлічана, што людзі павінны сапраўды адчуваць стрэс, што яны это все публічна, там все іх здымкі, адрасы,
і все астатняе все публічна. І кожны можа ім патэліць, любы таксама злоўмышленнік можа скарыстацца гэтымі дадзенымі, то бок яны вельмі ўразлівыя да такога. Ну, бо ты ж ведаеш, як у Беларусі, там, калі здымаеш нейкіх прадстаўнікоў лукашызму, яны такія хаваюцца ад камеры, а калі, ну, это просто здымаць, да, калі такія саромкі, уяві, як это на іх дзейнічае. То бок тут... Ну, я памятаю, ты там нейка з камерай здымаў камеру ў камеры, ці мне выдаецца. Ну, былі такія. Вось, тут бок тут эфект хутчэй псіхалагічны, да, што псіхалагічны ціск, трэба стварыць непрыязнь да класу ментов, бо сапраўды ў Беларусі ёсць как бы 3 класы, да? Менты, айцішнікі і все астатнія. Так, дарэчы, вось пра айцішку, раз мы ўжо закранулі. Так, вось ты сам працуеш у айцішцы, я працую у айцішцы, Лёша працуе ў айцішцы. Неяк нас шмат. Так, у ўсім гэтым актывізме і так далей, ці калі ўж вяртацца там да падзей 20-го года, напрыклад, і так далей, ці тае не падаецца, што можа быць шмат у чым змена ў беларускім грамадстве была ўсё ж такі звязаная з тым, колькі ў нас стала айцішнікаў? Безумоўна, бо айцішнікаў просто, ну, ёсць грошы, які, напрыклад, затраціць на нейкія змены, данаціць. Яны просто больш свабодныя людзі. Ну і таксама, калі ты айцішнік, ты можаш стварыць, напісаць нейкую праграму ці зрабіць нешта для Беларусі, і ты гэта зробіш, да? Калі б гэты праект, калі б гэта было аформлена як праект, ну, уяві, колькі там былі, якія былі б кошты, да? То бок, ну, там, такіх няма грошай, так? Такіх не выдаюць на такія праекты грошы. То бок, людзі могуць сваімі пробона кантрыбуцыямі, унёскамі, яны просто як бы вялікую таксама каштоўнасць, вартасць перадаць на карысць развіцця беларускай дэмакратыі. І таму, калі нейкія айцішнікі робяць, яны выкарыстоўваюць свой скіл, для развіцця дэмакратыі это супер класна, бо яны вельмі шмат уносяць, вельмі шмат. Просто за кошт таго, што іх праца вельмі высока цэніцца, за кошт таго, што яны это прафесіяналы, якія сваю дарагую працу як бы накіроўваюць на Беларусь. А я маю на ўвазе больш у кірунку грамадскай нейкай свядомасці людзей. Ці, ну, у мяне была такая думка, што 20-й год, ну, выкліканы ж вялікай колькасцю фактараў, але адзін з фактараў быў, што з'явіўся больш-менш сярэдні клас. З'явіліся людзі, якія ўжо не надта клапоцяцца аб тым, што ты будзеш заўтра есці, а могуць думаць пра такіх рэчаў, а як мае дзеці будуць жыць у гэтай краіне. Так? І тут, дарэчы, таксама ў сувязі з гэтым адзін з аргументаў, які часта прыводзяць супраць санкцыяў. Так, што па сутнасці, так, яны б'юць па рэжыму, але яны б'юць і па кашальку беларусаў, а павелічэнне грошай у кашальку беларусаў у цэлым спрыяе таму, што людзі становяцца больш думаюць пра будучыню, можна так сказаць. Наконт санкцыяў, сапраўды ёсць жа санкцыі там супраць сектару, супраць кампаніяў. Я за тое, каб вводзіць больш санкцый супраць канкрэтных прыватных асобаў. Так, бо у нас вось ёсць спіс 10 000 чалавек. Каля ласка, пра кожнага ёсць апісанне злачынства. Чаму мне весці санкцыі масавыя, асабістыя санкцыі? Каб гэтыя людзі не маглі карыстацца там нейкімі паслугамі таксама. Каб яны проста былі сапраўды залочаныя вось у тым, што яны стварылі. Так, я за гэта, за такія санкцыі. А такія кшталту больш там масавыя, каб там кампанія не магла працаваць на тэрыторыі гэтай краіны ці што-небудзь такое? Мы называем адным словом санкцыі вельмі шмат розных дзеянняў, якія могуць адбывацца. У агулам, канешне, агулам санкцыі гэта добры інструмент, які ім павінны выкарыстоўваць, але выкарыстоўваць разумна. Так? Ну, то бок, ты не лічыш, што гэта добра, калі там кампаніі выходзяць з Расіі ці з Беларусі і перастаюць узаемадзейнічаць увогуле з гэтым рэгіёнам. Ты падтрымліваеш менавіта вось такія вось кропкавыя асабістыя санкцыі толькі, ці не?
Добрае пытанне. Ну, трэба працаваць на гэты конт. Як бы ёсць жа розныя таксама бізнесы, ёсць нейкія стратэгічныя бізнесы, якія могуць выкарыстоўвацца для падтрымкі рэжыма Лукашэнкі, для падтрымкі там вайсковай расійскай прадукцыі. Ну, а ёсць іншыя сапраўды бізнесы, якія проста, грубо кажучы, звязваюць Беларусь з Еўропай. Вот, напрыклад, я заўсёды карыстаўся Вулком, А1, так, аўстрыйская кампанія. І я заўсёды адчуваў, што ну нібыта нейкі гэты бізнес больш еўрапейскі, бо там нейка ну лепшая служба падтрымкі, там цябе паважаюць, там да, добра адказваюць, з уважэннем. Ну заўсёды было неяк прыемна з імі камунікаваць. І ну я лічу, што ўсё ж такі добра, што ёсць такое і людзі могуць параўноўваць. Вось еўрапейскі бізнес, такія стандарты працы, вось там расійскі бізнес і іншыя стандарты, куды мы хочам. Таму тут я ж кажу, трэба казаць пра розныя, пра канкрэтныя кампаніі, канкрэтных людзей і не багуняць, бо тут это не той поінт, дзе менавіта можна так дзяліцца. За санкцыі, супраць санкцыі, это глупства. Ну так, конечно. Калі пераходзім ужо больш да сучаснасці, мы трохі закранулі тэму трохі раней наконт планаў, як у Беларусі можа штосьці змяніцца і што-небудзь такое. Вось ты недавно ішоў у каардынацыйную раду ад спісу «Воля». Распавядзі, чаму ты это вырашыў зрабіць, чаму ты выбраў менавіта гэты спіс і чаго ты чакаеш ад каардынацыйнай рады? Каардынацыйная рада – гэта адзіны выбарны орган, это найбуйнейшая выбарная арганізацыя ў Беларусі, дзе кожны беларус змог аддаць свой голас за свайго прадстаўніка ў гэтым органе. І яна таксама прызнаная і еўрапейскім звязам у той ці іншай ступені і Злучанымі Штатамі як прадстаўнік беларускага нацыянальна-дэмакратычнага супольнасці. І ну стратэгічна гэта асноўны орган, на які мы павінны глядзець, як на прадстаўніка беларускай, бо тыя механізмы палітыкі, якія існуюць у краінах, так выбары яны у нас не працуюць. Мы жывем у эміграцыі. Таму нам патрэбна такая структура. Я пайшоў, таму што я лічу, што чым больш людзей, якія ўдзельнічаюць у палітычным працэсе, тым лепш. А ты планаваў трапіць туды? Ты думаў, што ты туды трапіш? Ці не? Ну, хутчэй не, таму што я там быў на 14 месцы і былі больш такія актыўныя і дасведчаныя палітыкі, так, все ж такі, якіх справа палітыкаў. Так. Ну, у цябе досведу, ведаеш, вельмі шмат, як мы сёння размаўлялі. Ну, я думаю, ты адзін з самых дасведчаных беларускіх палітыкаў, насамрэч. Я ж трошку досвед не палітычны, так, все ж такі, я часта раблю рэчы, якія могуць выглядаць як бы глупа ці дзіўна, людзі не разумеюць, але гэта я хутчэй актывіст, так, чым палітык. То бок для мяне важней прынесці нейкую каразермаству, зрабіць нешта, магчыма, нават людзі на мяне падумаюць, што я там дурак і гэтак далей, але гэта кажа нейкі эфект з іншага боку, так. То бок, напрыклад, я гэта можу працаваць у той жа каардынацыйнай радзе, так. Ёсць шмат там розных групаў, але толькі два там парламентарныя блокі былі, так? І то бок, напрыклад, стварэнне такога полюсу радыкальнага, гэта таксама ўжо, гэта актывісцкая пазіцыя, гэта не робяць палітыкі, так? Ну, хутчэй, часцей за ўсё. Палітыкі, наадварот, яны стараюцца быць у цэнтры, каб сабраць як мага большую групу падтрымкі. Але Беларусь трэба больш актывістаў, а не палітыкаў. Людзей, якія гатовыя ахвяраваць, якія гатовыя аддаваць. Ну так, вось у каардынацыйную раду насамрэч прагаласавала колькі там 6 000 з нечым чалавек, так? Так. Як ты лічыш, чаму гэта поспех? І як ты лічыш, ці тыя людзі, которые не прагаласавалі, яны ўвогуле зараз па-за нейкім палітычным жыццём, ці яны па-за ўвогуле беларусамі, можна так сказаць, па-за Беларусю апынуліся, ці яны больш зацікаўленыя іншымі праблемамі, і калі яны зацікаўленыя іншымі праблемамі, ці ёсць там месца беларускім актывістам? 6 000 чалавек гэта поспех, таму што яшчэ раз гэта буйнейшая выбарная арганізацыя. Нідзе ў нас няма такой арганізацыі, дзе б на выбарах там прагаласавала 6 000 чалавек. То бок гэта буйнейшая. Але шмат нават маіх сяброў не галасавала. То бок гэта была іх прынцыповая пазіцыя, мы не галасуем.
Ну, я гэтай пазіцыі не разумею. Я лічу, што яна звязаная проста з недастатковым разуменнем кантэксту, там, палітычнай навукі і проста жыццём у нейкім кантэксце, якога ўжо няма. Там то бок людзі прывыклі, таму што ну, вся эта вот, людзі жывуць краінамі, так? Звычайна, у кожнага там выбары, і мы жывем яшчэ ў заходняй культуры, якая сфармаваная гэтай вось там якая таксама на якую ўплываюць тыя дэмакратычныя выбары. І таму ну, людзям цяжка просто зразумець, што ў нас трошку іншая сітуацыя, як бы вельмі іншая сітуацыя. Таму ну як бы таму трэба, у нас сітуацыі патрэбен грамадзянскі ўдзел, таму што мы беларуская нацыя на ну сапраўды у крызісе вялікім, велізарным зараз. І нам трэба сабірацца і думаць, што рабіць зараз, як вяртаць краіну, як каб гэта зрабіць хутчэй, да? Можам проста чакаць. І, магчыма, будзе там нешта нам пашчасціць. Але мы можам таксама развіваць вось гэтую калектывісцкую, так, нацыянальную ідэалогію. Всё ж такі, што мы як трайб, мы племя, мы беларусы, і давайте мы будзем там 10% ад свайго прыбытку кожны месяц накіроўваць на, як раней там на царкву накіроўвалі, давайте мы будзем накіроўваць на, напрыклад, Координацыйную раду, ці там на любую арганізацыю, якая нам падабаецца. Ну так, але вось тыя людзі, якія не галасавалі, ці на твой погляд яны трохі ўжо па-за кантэкстам Беларусі? Ці можна сказаць, што яны імкнуцца больш асімілявацца і не думаць пра гэта, забыцца пра Беларусь як пра страшны сон? Ці ўсё ж такі не? Не, гэта проста розныя людзі, шмат з якіх працуюць у трэцім сектары, і таксама яны не галасавалі. Таму што ну, у іх нейкая іншая, трэба з імі разважаць, ну, чаму яны не ўспрымаюць Координацыйную раду, то бок. Ну, шмат хто кажа, ну, паглядзіце, колькі мала людзей. Беларусаў уже 9 мільёнаў, прагаласавала всього 6 тысяч. Ці, ой, а хто там Координацыйная рада? Яна ж не прымае ўдзел у размеркаванні заходніх грошай. То бок людзі як бы, ну, глядзяць з пазіцыі аналітыка, да, з пазіцыі знешняга назіральніка. Але, ну, у нашым выпадку, яшчэ раз, нам трэба не з такой пазіцыі глядзець, так? А з пазіцыі актыўнага удзельніка гэтых падзей. І фармаваць павестку. І удзельнічаць, так? Бо, ну, таму і кажуць, што выбар — это грамадзянскі абавязак, да? Таму што калі все будуць проста чакаць, што нешта адбудзецца, нічога не адбудзецца. Кожны з нас павінен рабіць свой унёсак. Ну і вось так. Ну, я, напрыклад, таксама вельмі скептычны да Координацыйнай рады, мы з табой таксама размаўлялі наконт гэтага. Вось, гэта не перашкодзіла мне прагаласаваць. Я галасаваў без ніякай надзеі на тое, што... Ну, я вельмі спадзяюся, што Координацыйная рада дакажа, што я памыляюся. Што ў гэтым ёсць нейкі сэнс, што штосьці неяк з гэтага будзе. Я Слухай, не губляю надзею, але... Слухай, ты выканаў свой грамадзянскі абавязак, то бок прагаласаваць ўжо прагаласаваў. А далей, ну, калі б ты прайшоў там, или там я прайшоў, я працаваў. А далей все, як бы зараз ляжыць на плячах тых, хто прайшоў, то я таксама спадзяюся. Але нават калі там нічога не атрымаецца, гэта не твоя віна, бо ты зрабіў як все, што мог. Ты як там распрацоўшчык аўтар падкаста, ты прагаласаваў, а далей сябры, каляска, ну, поспеху. Ну, але калі я гляджу, напрыклад, я ва Вроцлаве жыву, так? І калі я гляджу на беларусаў, якія тут, яны вельмі ўсе зацікаўленыя пытаннямі, якія ў іх тут зараз ёсць. І гэтыя пытанні таксама беларускія. Я маю на ўвазе пытаннямі легалізацыі у асноўным. Побыт у Вроцлаве тэма стаіць там вельмі востра. І у іх адчування, прынамсі, як мне падаецца, што гэтыя ўсе як бы палітыкі, якія ідуць у гэтую Координацыйную раду, якія займаюцца ўсім гэтым, што яны як бы глядзяць на ўсе гэтыя праблемы беларусаў эміграцыі зверху ўніз. Што вось вы нас выбереце, мы будзем тут займацца невядома чым, якой хутчэй за ўсё не дасць ніякага выхлапу, а вось ёсць праблемы, з якімі сёння сутыкаецца беларусу эміграцыі, на якіх, ну, якія іх абсалютна не цікавяць, якіх яны не здатныя нічым дапамагчы, альбо не жадаюць нічым дапамагчы. Яны больш думаюць пра тое, наколькі крутую прамову сказаць там на паседжанні Координацыйнай рады, як там пасварыцца адзін з адным, і каб тваё імя выдавалася ў гугле, што ты там сябра ўзятай вось арганізацыі.
Так, як быццам бы гэта вось старая тэма, вельмі старая, як Лукашенко, я не ведаю, тэма далёкасці беларускай апазіцыі ад беларусаў. Слухай, сапраўды такое ёсць, таму што калі ты актывіст, табе прасцей, канешне, атрымаць легалізацыю. Але далей узнікае пытанне справаздачнасці. Ну, сябры, калі вы галасавалі, калі вы сапраўды галасавалі, гэтыя беларусы, за Координацыйную раду, зараз, калі ласка, звяртайцеся да сваіх абраных дэпутатаў, прадстаўнікоў, і даносьце свае праблемы. І, ну, так гэта працуе. А ці ты лічыш, што гэта ўвогуле мае, ну, што Координацыйная рада ўвогуле можа мець тут сэнс у параўнанні з якім-небудзь мясцовым актывізмам? Я маю на ўвазе, што ось, можа быць, это Координацыйная рада, якая, можа быць, пойдзе на нейкую там міжнародную сустрэчу, дзе яны там абмолвяцца агульнымі фразамі, іх там хтосьці заверыць, што ўсё будзе добра і нічога не адбудзецца. А вось тут вось на месцах ёсць кейсы, дзе людзям там ледзь не дэпартацыя пагражае, альбо там не дэпартацыя, але ў іх там вялікія праблемы, што яны не могуць там працу знайсці легальна, ці што-небудзь такое. І, зразумела, ты не будзеш чакаць, што Координацыйная рада будзе займацца такімі мелкімі кейсамі, а нават калі і будзе, то яна будзе займацца імі вельмі абмежавана, і, ну, просто тых кейсаў вельмі шмат. Так? І тут пытанне мясцовага актывізму беларускай дыаспары. І узроўню это актывізму і пытанне, ці мы павінны засяродзіцца на... Ну, ты не можаш займацца ўсім, так? Кожны займаецца тым, чым ён займаецца. Але тут пытанне прыярытэтаў зараз для беларускай грамадзянскай супольнасці эміграцыі. Ці мы будзем больш скіроўваць свой бок у нейкі дэмакратычны рух, які... зусім не факт, што будзе мець калі-небудзь шанец што-небудзь змяніць, ці мы будзем засяроўвацца вось на такіх вось мелкіх злабаднеўных пытаннях, якія, ну, мелкія ў агульнай карціне, але даволі сур'ёзныя для тых людзей, якія з імі сутыкаюцца. Ну, слухай, ну, калі ты кажаш тут пра там асіміляцыю і нейкія праблемы, ну, то беларусам трэба гуртавацца. Я супраць таго, каб мы асіміляваліся, каб нам вяртаць Беларусь, нам трэба гуртавацца, будаваць гарызантальныя сувязі і інвеставаць у дэмакратычны рух. Ну, і ты казаў, што там не будзе звяртацца Координацыйная рада, каб там некага каб дапамагчы некаму пазбегнуць дэпартацыю. Чаму? Вельмі магла б, калі б яна ўжо, это на шляху, каб яе успрымалі ўсё больш сур'ёзна, нават больш сур'ёзна, чым Ціхановскую, бо тэрмін Ціхановскай скончваецца, Координацыйная рада застаецца. І зараз такі крытычны пераломны момант, калі было б добра, калі б сапраўды Координацыйная рада могла, спікер мог там ці некая лідар працоўнай групы, сапраўды напісаць там у Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы, папрасіць разабрацца там, да, то бок спрыяць такім пытанням. Таму вельмі это магчымы механізм, які можа працаваць. Я хутчэй кажу пра вось гэтыя вось нейкія нібыта два светы, у якіх існуюць беларусы. Як бы адзін свет, які збіраецца ва ўсякай гэтай НДАшнай актыўнасці, які збіраецца там не абавязкова Координацыйная рада, нейкія там іншыя ездзяць на розныя канферэнцыі, займаюцца нечым такім. І другі свет — это беларусы, якія жывуць, ну, ва ўмоўным Вроцлаве, таму што тут, ну, сярод Польшы тут самая вялікая з гэтым праблема, але не адзінае это воеводства, дзе такая праблема існуе, дзе людзі жывуць, яны бачаць, што вось у іх ёсць там нейкія гэтыя вось вялікія праблемы для іх. І пытанне, што ты не можаш, ці можаш існаваць ты ў гэтых двух светах адначасова, і пытанне, які з іх больш актуальны для беларусаў, як для беларуса. Ці ён павінен чытаць зараз праграмы спісаў, ну, зараз то ўжо не, у Координацыйную раду, ці ён павінен чытаць міграцыйнае заканадаўства Польшы, ці ён павінен пісаць звароты да воеводы, так, і збіраць нейкія там масавыя рэчы, ці ён ну, гэтыя рэальнасці, як мне падаецца, трохі адна ад адной адарваныя. Беларус павінен рабіць усё. Мы апынуліся ў вельмі складанай сітуацыі. І, ну, не трэба пускаць рукі. Так, нам складана, нам трэба працаваць больш, чым працуе звычайны еўрапеец. Бо асабліва, калі мы былі вымушаны з'ехаць з краіны. І так, трэба проста прыняць тое, што, ну, у нас... Мы беларусы, і, ну, нам не пашанцавала ў нейкім разуменні.
нам трэба больш працаваць, каб атрымоўваць тое ж самае, што маюць людзі ў іншых краінах. Ну, трэба гэта зразумець найперш. І далей ужо, ну, калі ў тебе ёсць жаданне дапамагаць развіццю беларускай нацыі, так, укладацца ў беларушчыну, то ў каляску укладайся, але, ну, зразумела, што вельмі шмат людзей просто выжываюць і сапраўды думаюць найперш пра тое, як пражыць наступны тыдзень, як атрымаць грошы на наступную аплату кватэры. І гэта таксама тычыцца і тых актывістаў так званых, так? Бо, ну, мы ведаем, што там тых актывістаў, людзі, якія атрымоўваюць таксама заробкі ад гэтых інстытуцыйных фондаў, таксама думаюць пра тое, як пражыць наступны дзень. І гэтыя заробкі вельмі маленькія для Еўропы. То бок там па 1000 еўра на поўную ставку, 1500 евро, я думаю, максимум. Ну, напэўна, ёсць, конечно, і как это і розныя выпадкі, але ў сярэднім, ну, нешта такое, так, это, то бок, ну, для Еўропы... Наши слухачы з Беларусі зараз, напэўна, афігеваюць ад такіх агромных заробкаў. Ну, слухайте, у Літве сярэдні заробак 2000 еўра, так, у Польшы там 1600, то бок, да вычету падаткаў, ну, то бок... То бок, ну, не вельмі вялікія грошы, насамрэч, і ў Варшаве зараз кошты на жытло вельмі падняліся. То бок, людзі, насамрэч, у трэцім сектары таксама выжываюць, просто... Яны вот выжываюць, я ж кажу, вяртаючыся да гэтай праблемы, гэтага потоку. Мы знаходзімся ў потоке грошай з Еўропы. Да? І это вельмі моцна ўплывае на развіццё беларускай дэмакратыі, на то, як беларускі трэці сектар пабудаваны. Ну, і мы вельмі залежым ад гэтых грошай. І такое адчуванне, што... Наш падкаст не залежыць ад гэтых грошай. Так, дзякую, што вы гэта робіце. Ёсць такія актывісты і робяць, сапраўды, рэчы не за грошы, ну, але, ну, не шмат, на жаль. Але я лічу, што такога павінна быць, конечно ж, больш. Конечно ж, калі гэта будзе ад сябе, ад душы, гэта будзе сапраўднае сваё беларускае. І, ну, і ввогуле беларусы павінны ўспрымацца, то бок, у чым праблема з гэтымі заходнімі грашымі? Тым, што беларусы ў гэтай сітуацыі не з'яўляюцца часта нават паўнапраўнымі як бы партнерамі, то бок давайте, калі ласка, возьміце там спікера координацыйнай рады новай, там ці некага прадстаўніка, і давайте координацыйная рада будзе ўплываць на тое, куды ідуць грошы. Тады гэта будзе нейкія раўнапраўныя стасункі, гэта будзе дапамога, так? А іначай мы просто як бы мы не гульцы, мы аб'екты, так? Просто у Еўрапейскага звязу ёсць нейкія прыярытэты, там устойлівае развіццё, там спакой у рэгіёне, яны будуць гэтых прыярытэтаў дасягаць праз гэтыя грошы і дасягаць сваіх мэтаў, так? І калі там недзе гэтым людзям, якія працуюць на гэтых працах, атрымаецца там прасунуць, ну, зразумела, у іх іншы погляд на эту сітуацыю, яны спрабуюць прасоўваць беларускую павестку, беларускай пытанні, ну, але як атрымоўваецца, але агулам, гэта не ідзе ад беларусаў, гэта ідзе все ж таки, я лічу, у большай ступені ад гэтых заходніх фондаў. І таксама колькасць людзей, в прынцыпе, якім цікава займацца грамадзянскай актыўнасцю, якія маюць для гэтага дастаткова навыкаў, яна абмежаваная. І, ну, просто абмежаваная колькасць людзей, якім цікава змагацца, да? І гэтыя грошы, і гэтыя людзі хутчэй, яны будуць як бы падабраныя гэтымі арганізацыямі, якія спансуюцца заходнімі фондамі. І гэтыя людзі, якія маглі б там сидзець і максімальна напружыцца, каб думаць, як нам стварыць сістэму, каб перамагчы гэту дыктатуру самім, як там нешта стварыць, яны просто пачынаюць працаваць убудоўваюцца ў эту сістэму і ўжо губляюць нейкую суб'ектнасць, можна сказаць. Добра. У нас уже час падыходзіць трохі да канца. Скажаш што-небудзь, які-небудзь call to action для нашых слухачоў? Ну, працуйце больш, верце ў лепшае. І, ну, такая справа, што калі была Беларусь вольная, там, да, вот разваліўся Савецкі звяз, там, і 1918 год, мы вельмі маладая нацыя, і в прынцыпе, рэдка такія сітуацыі, як у нас, у нас унікальная сітуацыя. Там няма нейкіх ўжо прапісаных законаў, як дзейнічаць у такой сітуацыі. Вы нігде это не прачытаеце, ну, не будзе такога. То бок не будзе плана, як перамагчы, напісанага ўжо. Потому что это все развивается зараз, тут и зараз. И мы удзельнікі гэтых падзей. І таму все, што мы можам рабіць, гэта, ну, і лепшае, што мы можам рабіць, гэта спадзявацца на лепшае і працаваць у тым накірунку. І, магчыма, мы пераможам. То бок такога, што
вот дайте мне что рабіць, і мы, типа, нам лідар скажа, што рабіць, і мы дакладна пераможам. Не, такога не будзе ў прынцыпе, это немагчыма. У тэорыі і ў практыцы. То бок, што мы можам рабіць, гэта спадзявацца і працаваць. І калі будзе больш і больш такіх людзей, то рана ці позна, канешне, і пераможам. А так, дзякуй за запрашэнне, вельмі добры падкаст. Малайцы. Дзякуй вялікі Пеця, дзякуй тым, хто нас слухаў сёння. Калі ласка, пакідайце каменты, лайкі, нас это вельмі матывуе. На мінулым тыдні я сустрэў 2 чалавек, якіх не ведаў раней, которые слухаюць наш подкаст. І это было прям вельмі такі прыліў матывацыі агромны. Хлопцы, калі вы зараз нас слухаеце, вялікае вам гарячае прывітанне. Але увесь час, калі вось я бачу, што хто-небудзь там што-небудзь напісаў дзе-небудзь ці што-небудзь такое, гэта прям я думаю, што не дарма мы это робім, таму што вельмі часта здаецца, што ўсё ж такі дарма. Але так, слухайце нас, пішыце, распавядайце сябрам. Дзякуй вялікі за ўвагу. Да наступнага разу. Дзякуй. Жыве Беларусь. Жыве вечна.